Галоўнае за тыдзень на 4-м канале. З вами Роман Біч, і бліжэйшыя 30 хвілін будзем узгадваць самыя яркія і цікавыя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. На гэтым тыдні старшыня Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Беларусі, упаўнаважаны прэзідэнта па Брэскай вобласці Міхаіл Мясніковіч з рабочай паездкай наведаў Баранавіцкі раён. Якія аб'екты былі ў праграме візіту і якія пытанні ўзнімаліся, узгадаем у першым матэрыяле выніковага выпуску. Адным з першых аб'ектаў, які Міхаіл Мясніковіч наведаў у Баранавіцкім раёне, стаў агракамбінат «Мір». Тут некалькі месяцаў таму за кошт абласнога бюджэту і ўласных сродкаў гаспадаркі распачалося будаўніцтва новай малочна-таварнай фермы на 765 галоў. Таксама пабудаваны 4 сенажна-сіласных траншеі агульным аб'ёмам 12,5 тысяч тонн. Дарэчы, менавіта нарыхтоўка травяных кармоў стала адным з асноўных пытанняў, якому Міхаіл Мясніковіч надаў асаблівую увагу. Барановичский регион уже закончил фактически уборку трав первым укосом и имеет неплохие показатели. Порядка 7 центнеров кормовых единиц на условную голову. Работы продолжаются. И что характерно, что вовлекаются в оборот неудобицы, так называемые. Это где-то поймы, луга, значит, которые действительно надо использовать эффективно. 1100 гектар таких площадей убирается, и это действительно хорошее подспорье. Таксама Міхаіл Мясніковіч наведаў буйную фермерскую гаспадарку «Фартуна», кіраўнікі якой Сергей і Галіна Матус падзяліліся сваім вопытам вырошчвання і рэалізацыі бульбы і разнастайнай садавіны і гародніны. Зараз фермеры ажыццяўляюць сертыфікацыю 200 гектараў зямлі пад арганічнае земляробства, вырошчванне сельгаспрадукцыі без выкарыстання мінеральных угнаенняў і ядахімікатаў. Наведаў Міхаіл Мясніковіч і лыжаролерную трасу, на якой па даручэнні прэзідэнта нядаўна пачало функцыянаваць новае прафесійнае біятлоннае стрельбішча. Трасса функционирует уже, то есть все работы произведены, стрельбище уже готово, тренировки уже, то есть проводятся уже по программе уже, то есть с мелкокалиберной винтовки. Уже была стрельба, планируем подключать городских детей, то есть ближайших Баранавского региона. Для этого есть автобус, где-то, может, будем за счет автобуса задействовать этих детей. Падчас рабочай паездкі Міхаіл Мясніковіч таксама надаў шмат увагі і ходу рэалізацыі комплекснага плана ўстойлівага развіцця горада Баранавічы на перыяд да 2020 года. Прысвечаная гэтаму пытанню нарада прайшла ў гарвыканкаме. Так у горадзе ўжо працуюць 19 з 23 створаных індустрыяльных пляцовак. Паспяхова выконваецца і даручэнні па прывядзенню ў парадак мясцовых дарог. В Барановичах очень много улиц в частном секторе, которые действительно надо благоустраивать. Это порядка 150 километров таких улиц в частном секторе. Из них 50 километров в текущем году будет новые, по новому профилю или капитальный ремонт, то есть асфальтовое покрытие и песчано-гравийное устройство верхнего слоя. И порядка 30 километров – это, значит, профилирование. Таким образом, можно говорить, что больше 50% улиц частного сектора будут приведены в такое неплохое техническое состояние. Таксама падчас нарады былі ўзняты пытанні павышэння заработнай платы і забеспячэння занятасці насельніцтва ў рэгіёне. Алена Ракусь, Людмила Салзна, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс на гэтым тыдні правёў прыём грамадзян па асабістых пытаннях у Іванаве і сустрэўся з калектывам іванаўскага цэха бярозаўскага сыраробчага камбіната. Аб праблемах, якія хвалююць жыхароў і іх рашэннях, наш наступны матэрыял. На асабісты прыём грамадзян да кіраўніка Брэскай вобласці Анатолія Лісы запісалася 5 чалавек. Практычна ўсе закранутыя праблемы мелі грамадскае значэнне. Жыхара Іванаўскага раёна хвалявала асфальтаванне участка дарогі паміж населенымі пунктамі Тышковічы Іванаўскага раёна і Аброва Івацевіцкага. Анатолій Ліс адзначае, гаворка аб дадзеным адрэзку дарогі ідзе ўжо не першы год. Калі ёсць запатрабаванасць у людзей, значыць праблему трэба вырашаць. Если дорога выдерживает, я говорю, основание, и есть возможность только улучшить поверхностное покрытие, и это будет, дорога это эксплуатироваться нормально. Хорошо. Никаких вопросов нет.
естественно, что надо делать. Інтарэсы больш за 1500 жыхароў прадстаўляў Опольскі сельсавет. У снежні гэтага года прэзідэнт падпісаў указ об льготным тарыфе на электраэнергію для падагрэву вады і ацяплення. Каля 500 жыхароў сельсавета захацелі падлучыцца да сеткі, але з гэтым у іх узніклі праблемы. Існуючыя там лініі электраперадач будаваліся яшчэ ў 96-м годзе, і тады такія аб'ёмы не былі ўлічаны, тлумачыць кіраўніцтва мясцовых электрасетак. Каб праблему вырашыць, патрэбна пазапланавая рэканструкцыя або будаўніцтва новой подстанции. Анатолий Лис однозначно выступает за будаўніцтва. Больш за тое прапануе на тэрыторыі Опольскага сельсавета правесці эксперимент сумесна з Міністэрствам энергетики. Я поручу Брестэнерго и свяжусь с министром, значит, о том, чтобы мы провели эксперимент, значит, по конкретным уже существующим населенным пунктам. Что вчера стоял разговор о том, что надо нам, значит, вот делать, и мы планировали в Жабинке, допустим, новый микрорайон индивидуальной застройки, тоже надо тянуть линию, там, подстанции и так далее. Так зачем нам, значит, новый, да, еще непонятно, когда там кто подключится, когда у нас уже есть готовые, если вы, как вы говорите, значит, и 400 потребителей, это немало. Пасля прыёму грамадзян Анатолий Лис сустрэўся з калектывам іванаўскага цэха бярозаўскага сыраробнага камбіната. Сёння тут працуе 197 чалавек і магутнасці цэха загружаны на 100%. Але наперадзе больш амбіцыйныя планы. Бярозаўскі камбінат стаў часткай малочнага гіганта «Савушкін прадукт». У бліжэйшыя 2 гады на мадэрнізацыю бярозаўскай вытворчасці прадпрыемства накіруе 35 мільёнаў долараў. Наша самая главная задача – сделать производство таким рентабельным, чтобы мы могли зарабатывать деньги себе на развитие производства и обязательно не забывали сельское хозяйство. Потому что если мы не будем стимулировать производство молока, мы никуда не придем. Будучыня іванаўскага цэха зараз на стадыі абмеркавання. Ёсць напрацоўкі па стварэнні вытворчасці экалагічна чыстых прадуктаў. Крысціна Протасавіцкая, Сергей Матвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш за 220 тысяч маладых людзей у Брэсцкай вобласці далучыліся да розных прафілактычных і грамадзянска-патрыятычных акцый у 2018 годзе. Ход рэалізацыі ў рэгіёне дзяржаўнай праграмы «Адукацыя і маладзёжная палітыка» абмеркавалі днямі на чарговай сесіі дэпутаты абласнога савета. Пачаць прыемнага старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевіч узнагародзіў пераможцаў конкурсу сярод сельскіх саветаў дэпутатаў і органаў тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання. Усяго 12 чалавек з усіх куткоў вобласці. Каб стаць лепшым, трэба быць неабыякавым. Сакрэт поспеху старасты вёскі Кустын Брэсцкага раёна Антаніны Казачэнка. Калі ледзь было не зачынілі краму, Антаніна Іосіфаўна змагла яе адстаяць на чарзе правядзення хуткаснага інтэрнэту. У вёсцы жыве крыху больш за 100 чалавек. Кожнага яна ведае паіменно. Для того, чтобы работать с людьми, надо быть примером, конечно. Стараюсь всегда содержать приусадебный участок в порядке. Меня от ранней весны до поздней осени благоухают цветы. На парадку дня абласнога савета дэпутатаў рэалізацыя маладзёжнай палітыкі ў Брэсцкай вобласці. Выяўленне і падтрымка таленавітых і разумных дзяцей, працаўладкаванне, замацаванне маладых спецыялістаў, грамадзянска-патрыятычнае выхаванне, непоўны пералік аспектаў, якія абмяркоўвалі дэпутаты. На рэалізацыю маладзёжных праектаў і ініцыятыў у абласным бюджэце ў мінулым годзе выдаткавалі 111 тысяч рублёў. У вобласці дзейнічае 32 маладзёжных грамадскіх аб'яднання. Каля 11 тысяч маладых людзей удзельнічаюць у самакіраванні. Сёлета пры раённых і абласных саветах дэпутатаў з'явіліся маладзёжныя парламенты. Ёсць і праблемнае поле, злачынствы сярод непаўналетніх, прафарыентацыя, далучэнне да працоўнай дзейнасці. Самый большой бич, который можно обозначить при реализации любой деятельности, это не только касается гражданско-патриотической направленности деятельности по гражданско-патриотическому воспитанию, это формальный подход. Говорить об справах дзяржаўных, але на одной мове з моладдзю, галоўны прыярытэт у працы. Зараз абмяркоўваецца праект інтэрнэт-рэсурсу, сайта або мабільнага дадатка, дзе ў рэжыме анонс будзе размяшчацца актуальная інфармацыя аб усіх маладзёжных мерапрыемствах у вобласці. Крысціна Протасавіцкая, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст». Каля 3000 навучэнцаў рэгіёна плануюць працаўладкавацца падчас 3-го працоўнага семестра. Днямі нашы карэспандэнты пазнаёміліся з тымі, хто замест летняга адпачынку вырашыў папрацаваць.
Раніца. Брэсцкі дзяржаўны тэхнічны універсітэт. Этап цэнтралізаванага тэсціравання па біялогіі. Абітурыенты хвалююцца, трымаючы ў руках неабходны пакет дакументаў. На ўваходзе іх сустракаюць прадстаўнікі студэнцкіх атрадаў. Іх задача праверыць, усё ли неабходна ўзялі з сабой іх патэнцыяльныя калегі. Сярод удзельнікаў сервіснага атраду і Анастасія Кучко. 2 года назад просто подруги рассказывали, одногруппницы, мы все ходили, записывались. Тогда еще говорили, что нас, возможно, не возьмут, потому что первый курс, но нас взяли, мы были очень рады, это здорово. И в следующем году тоже собираюсь стоять здесь. А вось навучэнцы Брэсцкага політэхнічнага каледжа працуюць на будаўніцтве дома. Хлопцы азначаюць, вопыт корыстный. Ну да, полезный. Ну, в жизни пригодится. В любом случае, как бы нас учат мостовщиков. Ну, в дальнейшем это опыт пригодится нам на работе. У гэты працоўны семестр у вобласці ў складзе студэнцкіх атрадаў плануецца працаўладкаваць звыш 2600 студэнтаў на 118 прадпрыемствах рэгіёна. Але магчыма, што гэтая лічба павялічыцца. Для таго, каб стаць удзельнікам атраду, неабходна прыйсці ў штаб працоўных спраў тэрытарыяльнага камітэта БРСМ і напісаць заяўку. У Саюзе моладзі абяцаюць, работы хопіць усім жадаючым. Евгения Мороз, Тыграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Больш падрабязней аб тым, якім плануецца працоўны семестр студэнтаў Брэсцкай вобласці, пагаворым з першым сакратаром Брэсцкага абласнога камітэта грамадскага аб'яднання «Белорусский республиканский союз молоди» Юрием Сигенюком. Здравствуйте, Юрий. Здравствуйте. Итак, расскажите, на каком этапе сейчас находится формирование заявок и вакансий? Ну, скажем так, третий трудовой семестр в самом разгаре. Мы провели, конечно, огромную работу с начала года, с января месяца по поводу людей, желающих трудоустроиться. У нас работали штабы трудовых дел, проводились различные мероприятия, как такие акции, как «Выбираем студотряд», «Труд-крут». Мы насобирали множество заявок, около 3000 заявок. И сейчас уже ребята уже либо отработали, либо сейчас вот само в разгаре приступают к работе. Каких вакансий планируется в этом году больше всего? Ну, конечно, у нас различные вакансии, различные направления студенческих отрядов, поэтому уже отработали, и сейчас в данный момент работают сервисные отряды, это подготовка к экзаменам, можно сказать так, вот, и работают сельскохозяйственные отряды, но, конечно, большой пик пойдет уже на август месяц этих видов работ. Строительные отряды работают и в Бресте, и уже отработали на атомной электростанции, поэтому все виды работ у нас принимаются и проходят. Но какие самые популярные среди студентов-соискателей? Куда студенты охотнее всего идут? Ну, студенты, конечно, все зависит от профиля университета, потому что, вот если честно, флагманом является Брестский государственный университет имени Александра Сергеевича Пушкина. Это педагогические отряды, они сейчас работают, уже первая смена идет в самом разгаре, они работают в летних оздоровительных лагерях. Вот. Брестский государственный технический университет, конечно, это профиль строительных отрядов. Там ребята занимаются различными видами работ по строительству различных объектов. Вот. И, конечно же, различные... Тем более тысячелетие, я так понимаю, что да, вакансий должно быть много, по идее. Конечно, их достаточно много. И, конечно, в прошлом году неплохо поработали в городе Бресте. И очень приятно, что вот в этом году открыли уже здание Брестского автовокзала, где в прошлом году это было объявлено молодежной стройкой, областной молодежной стройкой. И вот и уже, так сказать, областная молодежная стройка уже принимает своих гостей, своих посетителей. Очень важно, что в этом году мы тоже объявили молодежную областную стройку. Это будет строительство Косовского замка. Вот, поэтому тоже это очень отрадно и замечательно, что на таких объектах принимают участие студенческие отряды. Но чего, как правило, больше все-таки вакансий или желающих получить работу? Скажем так, мы стараемся соблюсти паритет. Но понятно, что на весеннем этапе, когда трудовой семестр только начинается, желающих очень много трудоустроиться. Вот. Но и предприятия, конечно, тоже предоставляют свои места. Вот, например, на начало июня пока такая информация, что в 118 предприятий готовы принять 2600 человек. Вот. Но с каждым месяцем мы количество желающих предприятий, которые хотят трудоустроить нашу молодежь, увеличивается. Поэтому мы рады, что предприятия хотят взять студенческие отряды, потому что есть определенные проблемы. Студенческий отряд – это в основном неопытные работники, это ребята, которые работают впервые. И, конечно, для нас очень важно, чтобы студенты получили рабочую специальность. Вот. Ну а для предприятий важно, чтобы работа исполнялась хорошо. Ну, есть ли какие-то возрастные ограничения? То есть может работать и
и первокурсник, и выпускник? Или же все-таки Ну, тут... скажем так, у нас вообще в студенческих отрядах могут принимать участие ребята в возрасте от 14 до 31 года. То есть, по большому счету, даже где-то и школьники? Где-то и школьники, да. Но школьников трудоустроить немножко тяжелее, потому что это несовершеннолетние, там другие чуть-чуть критерии, как бы так. Но мы стараемся трудоустраивать тоже несовершеннолетних в том числе. Вот. А так, конечно, больше предприятия охотно берут совершеннолетних ребят, и, конечно, есть такие предприятия, которые традиционно берут студенческие отряды, и они уже довольны и знают, что ежегодно наши отряды будут у них работать, и поэтому они сразу дают нам заявки на работу. Конечно же, далеко не на последнем месте и заработок. Понятно, что тут важен и опыт, и новые знакомства, и получение первого трудового действительно опыта. И все же, о каких цифрах сегодня можно говорить, о каком заработке для студентов? Ну, цифры, они разные, конечно, потому что получается, что в любом случае ребята получают минимальную заработную плату согласно своему отработанному времени. Конечно, зарплаты в строительных отрядах разнятся, они немного больше, чем в педагогических тех же отрядах, либо сервисных отрядах. Вот, поэтому цифры разные, там, если в строительных отрядах там, и 400, и 500, и 600 рублей они могут получить, в педагогических чуть меньше. Но в основном, знаете, когда мы общаемся, когда вот студенты приходят за заявками, зарплата, к счастью, у них не на первом месте. Они в любом случае хотят провести хорошо время, получить бесценный опыт, который они там получают. И, конечно, познакомиться с друзьями. И особенно вот мне нравятся педагогические отряды, потому что там ребята получают еще определенное удовольствие от общения с детьми. И они получают свой педагогический опыт. И многие студенческие отряды, побывавшие там, например, на одной смене, они едут во вторую, третью смену. Юрий, а есть ли заявки на работу за пределами нашей страны? Вот я вспоминаю Венесуэлу, как часто туда ездили и работали. Сегодня подобная практика есть? Ну, сейчас, к сожалению, такой практики нет, потому что немножко стало сложнее трудоустраивать за рубежом. У нас вот в 2017 году отряды работали в Республике Польша. Вот. Но мы над этим сейчас работаем в плане того, что мы хотим трудоустроить ребят вот в Молдавию, но это, скорее всего, на следующий год, потому что у нас сейчас есть практика наших коллег из Гродненской и Витебской областей. Туда поехали сельскохозяйственные отряды. Мы хотим тоже включиться в эту обойму. Вот. Ну, или в Российскую Федерацию тоже педагогические отряды и так далее. Но в этом году из зарубежных отрядов у нас не прогнозируется формирование их, поэтому есть еще куда расти, над чем работать. Юрий, где можно ознакомиться с перечнем предоставляемых возможностей, вакансий и что нужно для того, чтобы сегодня попасть вот в такой отряд? Для тех, кто еще, допустим, не знает, но хочет. Ну, это на самом деле несложно. Перечень принимающих организаций, он и есть на сайте областного исполнительного комитета Брестского облсполкома. Вот, и у нас работают штабы трудовых дел вот, ежедневно, кроме выходных, хотя и в выходные можно по интернет-ресурсах отослать заявку, мы ее примем. Вот. То есть, на самом деле, любой желающий трудоустроиться может обратиться, либо зайти в кабинет наших территориальных комитетов, либо отправить электронную заявку, либо в соцсетях ее отправить. И мы ее рассмотрим, и в любом случае будем иметь в виду, и в случае, когда возникнет необходимость вот именно у предприятий либо организаций в трудовой такой вот силе, мы рассмотрим, и, конечно, вот все это совпадет, и ребята будут работать. Спасибо, Юрий. Обязательно пригласим вас на подведение итогов третьего трудового семестра. Спасибо огромное. Нагадаю, аб перспектывах працаўладкавання гаварылі з першым сакратаром Брэсцкага абласнога камітэта грамадскага аб'яднання Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі Юрыем Сігенюком. – 22 чэрвеня пагранічны Брэст узгадвае трагічныя падзеі, якія чорнай фарбай назаўсёды ўпісаліся ў гісторыю краіны. Дзень пачатку вялікай айчыннай вайны. Штогод абласны цэнтр напярэдадні Дня памяці і смутку пераносіцца ў пачатак 40-х. У той дзень, калі яшчэ не было вядома, што заўтра вайна. Кропля ў кроплю быццам сышлі з архівных фота, гімнасцёркі, пілоткі, начышчаныя боты, аточаны крок і цвёрды погляд, паркалёвыя сукенкі, валасы, сабраныя ў касічкі, абцасікі, жаночая наіўнасць і вера ў лепшае. Па цэнтральных вуліцах горада маршам прайшлі рэканструктары. Брэст замірае. 88-й отдельный батальон НКВД. Мы непосредственно реконструируем на данный момент 132-й полк НКВД, который базировался в Брестской крепости. У меня дед сражался в войну. Конечно, он не начал с Бреста, он начал в Ленинграде, в блокаде. Но для меня это гордость. Это память о том, какой ценой досталась нам победа.
Потому что человек, который не знает свою историю, он делает ошибки постоянно. Вот. Поэтому каждый раз, одевая ее, чувствуешь, что пришлось пережить не только солдатам, но и простым людям в те года. Вот. Моя бабушка как раз из Белоруссии. Вайну тут не чакалі, і ніхто пра яе не смеў гаварыць услых. Брэст, які сёння жыў, хтосьці шпацыраваў, хтосьці спяшаўся дамоў, а нехта без умолку гутарыў і смяяўся. Цёплы вечар 21-га. Вуліца Савецкая з году ў год збірае з усіх куткоў свету тых, хто хоча успомніць. Я уже делаю это 5 лет. Это знаковое место. Нет ни одной семьи, которая бы не пострадала от этого. Как женщина, как мать, я могу сказать, что это боль, которая остается у потомков, и которую мы пытаемся передать тоже своим детям, чтобы они знали, что такое война, и постарались сохранять мир всегда. Баявы разлік – гэта пагранічны рытуал, які сімвалізуе заступленне пагранічнікаў на ахову дзяржаўнай мяжы. Так было і ў 19 гадзін 21 чэрвеня 1941 года. А ўжо на досведку 22 чэрвеня пачалася вайна. Сімвалічную акцыю напярэдадні дня усенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны ў Брэсцкай крэпасці правялі курсанты Інстытута пагранічнай службы Беларусі. Акцыя «Баявы разлік» прайшла на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу Брэсцкая крэпасць-герой у Цярэспольскіх варот паблізу ад скульптурнай кампазіцыі героям мяжы, жанчынам і дзецям, якія мужнасцю сваёй у бессмяротнасць крочылі. Все меньше остается ветеранов, свидетелей тех боев первых, которые могут рассказать правду. Пользуясь этим случаем, пока они еще живы, пока они могут рассказать то, как было на самом деле, мы просто обязаны такие акции проводить в органах пограничной службы Республики Беларусь, в целом в нашей стране. З 485 пагранічных застав на той час ні адна не адступіла, а воіны-пагранічнікі вялі бой да апошняга. На акцыю «Баявы разлік» прыехалі госці тыя, хто імкнецца захаваць сувязь пакаленняў і сяброўства двух братніх народов. Для нас приезд в Брест третий год подряд является символом поддержки белорусского народа в день памяти о тех жертвах с начала войны 1941 года по 1945 год. Для маладога пакалення падобныя акцыі даніна павагі салдатам Вялікай Айчыннай і захаванне памяці о подзвігу. Я в гордости за своих дедов, прадедов, которые воевали на фронтах войны, а в частности были пограничниками, которые в первые дни войны защищали нашу с вами родину. И я хочу пойти по их стопам, тем самым защитя наш народ в непредвиденной ситуации. У гэты жа вечар у мемарыяльным комплексе Брэсцкая крэпасць-герой для жыхароў і гасцей горада рэстаўратары паказалі эпізод жыцця пагранічнай заставы ў адзін з вечароў перад вайной. Вартавыя граніцы запрасілі калгаснікаў на канцэрт за дапамогу ў нарыхтоўцы сена. Але выступленне самадзейных артыстаў было спынена кулямётнай кананадай з другога боку Буга. Увогуле, яшчэ да пачатку асноўных баявых дзеянняў Вялікай Айчыннай воіны-пагранічнікі з зімы 41-га першымі бачылі, што фашысцкая Германія актыўна рыхтуецца да вайны. Былі канфлікты на мяжы, аб гэтым гаварылі перабежчыкі, затрыманыя дыверсанты. Але быў загад не правакаваць і несці службу, як у мірныя часы. А на досведку 22 чэрвеня яна пачалася. Вайна. Першымі на шляху ворага былі пагранічнікі. Яны пачэсна выканалі свой абавязак па ахове рубяжоў краіны, тады Савецкага Саюза. Многія загінулі ў першы жа дзень баёў. Крысціна Прадасавіцкая, Юрый Печур, Юрый Плінда, Тыграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Ужо шмат дзесяцігоддзяў эпіцэнтрам памятных мерапрыемстваў у ноч з 21 на 22 чэрвеня становіцца мемарыяльны комплекс Брэсцкая крэпасць-герой. Тысячы людзей на досведку прыходзяць у свяшчэннае для кожнага брэстаўчаніна месца, каб адчуць атмасферу першых хвілін вайны і пакланіцца памяці абаронцаў. Больш за 10 тысяч жыхароў і гасцей Брэста прыйшлі ў гэтую ноч у Брэсцкую крэпасць, каб ушанаваць памяць ахвяр Вялікай Айчыннай. Жалобныя мерапрыемствы пачаліся з мітынгу рэквіема, які ў 41 годзе над цытадэллю прагрымелі сапраўдныя аўтаматныя чэргі. У тэатралізаваным прадстаўленні задзейнічаныя як прафесійныя артысты, так і аматары гістарычнай рэканструкцыі. На сцэне разгортваюцца эпізоды мірнага і ваеннага жыцця. Па традыцыі памяць абаронцаў крэпасці ушаноўваюць спусканнем на ваду вянкоў з запаленымі свечкамі. Больш ніколі з гэтымі словамі ўдзельнікі мітынгу сустракаюць 22 чэрвеня. Мы завоевали право на мирную жизнь. Сегодня нам нужны победы только в спорте,
экономике и технологиях. Но жить мирной жизнью возможно сейчас, лишь сохраняя память о той страшной войне, память о ее героях. Па плошчы цырыманіялу праносяць сцягі Беларусі і Савецкага Саюза, а таксама штандар Брэсцкай крэпасці. Следам урачыстым маршам праходзяць ваеннаслужачыя беларускай арміі, таксама прадстаўнікі ўзброеных сіл Расіі. Пасля мітынгу ўдзельнікі памятных мерапрыемстваў перамяшчаюцца да Кобрынскага ўмацавання, дзе разгортваецца гістарычная рэканструкцыя баёў. 500 рэканструктараў з 14 краін. Узоры тагачаснай зброі прадоставіла кінастудыя «Беларусьфільм». Стрэлы гучаць сапраўдныя, хіба што патроны холостые. На самом деле это очень малая кроха, что мы испытываем в этой реконструкции, что перенесли наши деды-прадеды. На словах это не передать, и нам этого, дай бог, никогда не почувствовать. Уражанными застаюцца і гледачы. Эмоцыі супярэчлівыя, захапленне і горыч адначасова. Чувство восторга. Это классно, это обалденно, это вот вообще супер. Горечь-то немного, конечно, потому что не дай бог этого. Мир во всем мире. Супер! Очень здорово, очень ярко и познавательно для более молодых, наверное, людей. Очень тяжело. Не дай бог, конечно. Дай Боже, чтобы на этой земле было мир. Большасць абаронцаў Брэсцкай крэпасці загінула або трапіла ў палон. Але яны паказалі ўсяму свету прыклад мужнасці, а іх подзвіг натхняў іншых байцоў, якія ў выніку дайшлі да Берліна. Валентин Бойко, Роман Филютиш, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест». Памяць жыве. Напярэдадні ў Брэсце адбылося ўрачыстае адкрыццё мемарыяльнай дошкі герою Савецкага Саюза, ветэрану Вялікай айчыннай вайны Константину Лазаненко. Дошку адкрылі на вуліцы Савецкай, 58, на доме, дзе жыў герой. Ён трапіў на фронт у 19 гадоў, служыў у войсках сувязі. Сваю ўзнагароду, зорку героя Савецкага Саюза, заслужыў у 43-м годзе. Ішла вайсковая аперацыя па фарсіраванні Дняпра. Сувязісту Константину Лазаненку разам з баявымі таварышамі неабходна было усталяваць сувязь. Але лодка, на якой сувязісты фарсіравалі раку, была знішчана, і кабель пайшоў на дно. Тады малады салдат пад варожым агнём здолеў дастаць яго з вады, што дало магчымасць наладзіць сувязь для ўсяго фронта. За гэты подзвіг ён быў узнагароджаны залатой зоркай, орденам Ленина и званием Герой Советского Союза. Наверное, зная человека лично, а я с ним знаком с 2003 года, говорить даже сложнее, чем если бы просто знал его биографию. Это был яркий человек, патриот своего дела и очень скромный в то же время герой. Он активно участвовал в жизни, тогда я работал в Госполкоме, в жизни областной ветеранской организации. Ему было присуще и чувство юмора, и весь этот спектр высоконравственных качеств. И то, что мы сегодня увековечим его память, это на самом деле высоконравственно, справедливо и закономерно. Доўгі час Константин Лазаненко працаваў на брэсцкім электрамеханічным заводзе, дзе пакінуў пасля сябе толькі добрыя ўспаміны калег. Все поколение людей, которые прошли эту страшную войну, были, понимаете, настолько добрыми, что берет даже иногда удивление, почему люди, пережившие столько, были такие добрые, хорошие, доброжелательные люди. Я никогда, с Константином Фроловичем я имел честь проработать 15 лет. Мы работали в одном подразделении, много этих лет. И он настолько, понимаете, был человек, излучающий доброту. На сёння ў Брэсце ўжо усталявана 216 мемарыяльных дошак людзям, якія заслужылі такую памяць нашчадкаў. Константину Лазаненко стала 217. Юрий Печур, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест». 75 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Напярэдадні Дня незалежнасці краіны юбілейныя медалі ўручаюць ветэранам і ўдзельнікам Вялікай айчыннай вайны. І ў чарговы раз гавораць гэтым людзям вялікі дзякуй за іх бессмяротны подзвіг. Великая айчынная вайна. Жудасныя падзеі 40-х, якія сёння жывуць у кадрах кінахронікі і на старонках кніг, незабыўнымі ўспамінамі ўпісаны ў жыццё кожнага з гэтых людзей. У зале ветэраны і тыя, чыё дзяцінства апаліла Другая сусветная. Калі пачыналася вайна, Еўгену Серадзе было 10 гадоў. Уся сям'я пакінула дом і пайшла ў партызанскі атрад імя Калініна. Осваивали технику военную.
учили стрелять из пистолета, из автомата. Стояли уже, потом я стоял и на посту, нам пароли давали, все, как что говорит. Как что-то будете стрелять, вот это, она выстрел уже, кто-нибудь будет идти. А в 1944 году, когда немец облаву делал на партизан, вот это, то вообще это страшно было. Перамогу сустракалі са слязамі на вачах, светлыя і радасныя ўспаміны аб дне перамогі і ў Александры Куркінай. У 41-м яна толькі скончыла школу, а ўжо праз некалькі месяцаў трапіла на фронт, была радысткай. В День Победы я дежурила на станции. И в это время, значит, так, Сталин поднимает бокал, объявляет победа, выпьем за великий русский народ. Я всех поднимаю, у меня 4 девчонки, все поднимаю, всех плачут. У чарговы раз сказаць гэтым людзям словы падзякі за іх бессмяротны подзвіг і ўручыць памятныя медалі пачэсны абавязак нашчадкаў. У маскоўскім раёне Брэста крыху больш за 300 ветэранаў і ўдзельнікаў Вялікай Айчыннай. Памятныя юбілейныя медалі ў гонар 75-й гадавіны вызвалення Беларусі ўручаць і тым, хто па стане здароўя не змог прыйсці на сустрэчу. Медалі ім прывязуць домой. Решите от всей души вас поздравить с наступающим праздником, пожелать вам крепкого здоровья и вручить вам эту награду. Я надеюсь оправдать ваше доверие. Уладзімір Романенко быў прызваны на вайну ў 1944 годзе 18-гадовым юнаком. Удзельнічаў у баях на 3-м беларускім і 1-м украінскім фронтах, вызваляў Польшчу. Вялікую перамогу сустроў у Германии. За родину надо сражаться, вот так. Ясно? Не допустить, чтобы больше такая война была. Вот какая задача. А война была очень серьезная. Катерина Малібошка у 43-44 удзельнічала у военных дзеяннях на территории Минской области. Мы очень благодарны вам от всей администрации, от жителей города Бреста. Спасибо вам огромное. У 60-х Катерина Михайловна прыехала ў Брэст, усё жыццё выкладала матэматыку, захаплялася земляробствам. До 92 гадоў працавала на сваім прысядзібным участку, а зусім нядаўна сустрэла 101-й дзень нараджэння. У Ленінскім раёне Брэста ветэранаў і удзельнікаў вайны 96 чалавек. Усе яны, згодна з указам прэзідэнта Беларусі, будуць узнагароджаны медалём 75 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вы глядите «Галоўнае за тыдзень», и мы працягваем. Столица Полесья, Пинск, давно славится майстрами народных инструментов. Выпуск балалаек, лютняў и виёл – справа не заводская. Майстры-умельцы ўсё жыццё отточваюць сваё майстэрства. По даручэнні прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі ў Пінску адкрылі днямі першую майстэрню, у якой будуць вырабляць і рамантаваць народныя інструменты. Артисты ансамбля «Полескі сувенір» – настаўнікі музычнай школы. Самі апантаныя любоўю да народнай музыкі яны вучаць любіць яе і дзяцей. А ты, у сваю чаргу, з вялікім жаданнем спасцігаюць непаўторнае гучанне балалаек, лютняў і домр. Вось толькі ўсе гэтыя інструменты – дэфіцыт. Многія з тых, што гучаць сёння – равеснікі саміх настаўнікаў. Последний раз закупали инструменты, знаете, наверное, где-то в 85-86 году я пришла только работать. Все, с тех пор у нас не закупались инструменты. Гэтая праблема існуе ўжо шмат гадоў. Сваёй вытворчасці музычных інструментаў у Беларусі няма, а вось умельцы самародкі ёсць. У мінулым годзе на палескіх майстроў звярнуў увагу прэзідэнт і даручыў аказаць ім садзеянне. І вось праз год у Пінску адкрылі першую майстэрню па вырабе беларускіх домр і балалаек. Руслан Макарэвіч адраджэннем народных інструментаў займаецца 27 гадоў. Майстар гаворыць, выраб адной домры можа заняць год. Да таго ж справа гэта не танная. Арыгінальны якасны інструмент абыходзіцца ў 2000 рублёў. Асноўныя затраты – матэрыял. Для вырабу інструмента патрабуецца асаблівае дрэва. Зараз у майстра заказы расписаны на увесь год. Это просто будничная работа столяра. Теперь мы от этой работы будем освобождены, и нам достанется только то, о чем мы мечтали. Это именно творчество, сборка, доводка, поиск звука. Мясцовыя ўлады дапамаглі майстрам з памяшканнем. Абсталяванне яны куплялі самі. Працаваць тут будуць пакуль 2 майстры. Плануюць, што ў год змогуць вырабляць 50-60 інструментаў. Яшчэ каля 100 рамантаваць. Тым больш, што ў гэтым ёсць вялікая патрэба. На сегодняшний момент, конечно, ситуация достаточно серьезная, потому что 80% музыкальных инструментов в Брестской области – это изношенные инструменты и это оборудование.
Адкрыццё майстэрні дазволіць змяніць сітуацыю з насычэннем народнымі інструментамі і ў першую чаргу музычных школ. З цягам часу, калі будзе попыт, магчымы выраб і старадаўніх лютняў. Беларусь у гэтым годзе прымае грандыёзнае спартыўнае першынство. Другія еўрапейскія гульні. Спаборніцтвы ўжо разгарнуліся. Яны праходзяць на спартыўных пляцоўках сталіцы. Брэсцкую вобласць у другіх еўрапейскіх гульнях прадстаўляюць 23 спартсмена ў 9 відах спорту. Гэта акрабатыка, баскетбол, велосипедный спорт, веславанне на байдарках и каноэ, каратэ, легкая атлетика, кулявая стрельба, пляжный футбол и бадминтон. Падчас гульняў будут разыгрываться путевки на летнюю Олимпиаду 2020 года у Токио. И я считаю, что готовность наших спортсменов довольно-таки высокая. Настрой, скажем так, самый, что ни на есть, позитивный. Все спортсмены настроены только на получение медалей, только на завоевание лицензий на Олимпийские игры и именно на показ своего лучшего результата. Брэсцкая вобласць актыўная удзельніца другіх еўрапейскіх гульняў. Дарэчы, менавіта наш рэгіён першым у краіне сустракаў эстафету полымя міру. Сімвалічны агонь па берасцейскай зямлі пронесли 60 человек – спортсмены, музыканты, артисты. Впервые на грядном канале. На первых европейских играх было выступать эмоционально, не скажем, не очень тяжело, но хотелось выступить максимально хорошо. Правда, не все получилось там. Надеюсь, что в Минске все выйдет иначе. Для ўсіх аматараў відовішчных стартаў у абласным цэнтры падрыхтавалі фан-зону, дзе штодзень будзе ісці трансляцыя спаборніцтваў. Фан-зона можа змясціць до 350 чалавек. Побач фудкоры, интерактивные, забавляльные и фотозоны. Когда я смотрю трансляции других соревнований, я переживаю за наших, если они играют, и волнуюсь, чтобы наши победили и чтобы их цели, которые они поставили, сбылись. Фан-зона будзе працаваць штодзень до 30 чэрвеня, так што далучыцца да галоўнай спартыўнай падзеі гэтага лета зможа кожны жадаючы. Еня Мароз, телерадиокомпания «Брест». С пожаданиями перамоги нашим спортсменам мы с вами развітваемся. До сустрэчы ў праграме «Галоўнае за тыдзень» у наступную нядзелю у гэты ж час.